Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце і на канале YouTube. 18 красавіка ва ўсім свеце адзначаецца Міжнародны дзень помнікаў і гістарычных мясцін. Мэта гэтага прыцягнуць увагу грамадскасці да праблемы абароны і захавання сусветнай культурнай спадчыны. Пра тое, ці шмат у Беларусі аб'ектаў сусветнай культурнай спадчыны, у якім яна стане, і ўвогуле пра тое, як адбываецца рэканструкцыя помнікаў гістарычнай і культурнай спадчыны Беларусі, мы сёння і пагаворым з маім госцем у студыі. А гэта старшыня Рэспубліканскага савета беларускага добраахвотнага таварыства аховы помнікаў гісторыі і культуры, намеснік дырэктара праекту «Куфэрак падарожжаў» Антон Остапович. Добрый день, спадар Антон. Добрый день. Спадар Антон, па-першае, віншую вас, фактычна, можна сказаць, прафесійным святам сёння. І вось да гэтага, і як я калі пачытаць Вікіпедыю, так і напісана: абарона і захаванне сусветнай культурнай спадчыны. А ў Беларусі шмат аб'ектаў такой сусветнай культурнай спадчыны? Я могу сказать, что ЮНЕСКО вызначила спіс не просто культурная спадчына, природная и культурная спадчына сусветная. Таму у нас 4 аб'екта, якія в міжнародным спісе природныя і культурныя спадчыны. Гэта Белавежская пушча, гэта Мірскі замак, гэта менавіта Нясвіж, архітэктурная спадчына Радзівілаў, гэта вельмі часта блытаюць у нас замак Нясвіжскі называюць, але ж гэта значна шырэй, гэта там і касцёл, і ратуша, і дом на рынку, адным словам, радзівілаўская спадчына. І гэта геадэзічная дуга Струвы. Гэта ўжо такі праект, як я бы сказаў, міждзяржаўны, таму што дуга Струвы праходзіць па тэрыторыі некалькіх дзяржаваў еўрапейскіх, і, адпаведна, кожная дзяржава, па якой яна праходзіць, мае свой кавалачак, в тым ліку і Беларусь. Калі казаць менавіта пра такія значныя аб'екты, якія прызнаныя сусветнай спадчынай, то ім прасцей і захавацца, і абараніцца, бо да іх прыцягнутая увага і дзяржавы, і міжнародных арганізацый, і грамадскасці. Але шмат у Беларусі ўсё ж такі аб'ектаў менавіта гістарычнай спадчыны, якія нам толькі і патрэбныя, нам толькі і цікавыя, якія ўсё ж такі знаходзяцца не ў такім стане і не так абараняюцца, як гэтыя культурныя, сусветна вядомыя аб'екты. Сапраўды, у нас в дзяржаўным спісе амаль 6,5 тысяч аб'ектаў. Там ёсць і помнікі гісторыі, там ёсць помнікі археалогіі, ёсць архітэктурныя помнікі. Дарэчы, помнікаў архітэктуры даволі шмат, таму што калі ўзяць, што ў нас некалькі гістарычных цэнтраў беларускіх гарадоў пад аховай дзяржавы, то забудовы, гістарычная забудова, кожны фактычна элемент гістарычнай забудовы гістарычных цэнтраў уваходзіць пад ахову дзяржавы як гісторыка-культурная каштоўнасць без катэгорыі. І, к прыкладу, толькі ў горадзе Брэсце звыш 250 аб'ектаў архітэктурных на тэрыторыі гістарычнага цэнтра пад аховай дзяржавы. У Мінску вельмі шмат, у Гродні вельмі шмат. Сапраўды, даволі шмат аб'ектаў, і тут сапраўды ёсць праблема, і вялікая праблема. Мы выдатна ведаем фінансавыя магчымасці беларускай дзяржавы. Адпаведна, дзяржава укладае у гісторыка-культурную спадчыну. Дзяржава вкладае, напрыклад, мінулы год гэта і працы па рэканструкцыю з рэстаўрацыяй і прыстасаваннем старога замка ў Гродні, гэта працы па рэканструкцыі рэстаўрацыі замка ў Крэве, замка ў Гальшанах. Вось такія знакавыя аб'екты, якія фінансуюцца і з дзяржаўнага бюджэта, і з абласнога бюджэта, і з фонда падтрымкі спадчыны
спадчыны пры прэзідэнце Рэспублікі Беларусь. Ёсць цэлы шэраг аб'ектаў, які фінансуюцца менавіта прыватнай ініцыятывай. Ну, менавіта гэта інвестыцыйныя праекты, якія некаторыя будуць мець на поспех шансы эканамічны. Некаторыя і інвестары гэта ведаюць, што эканамічны поспех наступіць даволі далёка. Ну, хацелася падзначыць даволі вядомы аб'ект, гэта сядзіба Падарожск, напрыклад. Ну, вось родныя аб'екты, якія мне сталі роднымі в Магілёве, таму што мы стаялі ў вытокаў гэтых аб'ектаў, мы нават і праектавалі гэтыя аб'екты, даследаванні вялі па гэтых аб'ектах. Гэта аднаўленне Свята-Пакроўскай царквы 17 стагоддзя, гэта рэканструкцыя з рэстаўрацыяй і прыстасаваннем малой сінагогі па вуліцы Вялікай Грамадзянскай, 13. Але ж можна шмат пазітыўных рэчаў называць, але ж праблема застаецца, таму што вельмі шмат аб'ектаў, нават якія пад аховай дзяржавы, знаходзяцца ў стане, ну, некаторыя нават уже ў крытычным стане. Бюджэтных сродкаў не хапае, інвестараў яны знайсці не могуць. Ну, слабы ў нас яшчэ інвестыцыйны клімат у Беларусі. Затым ёсць аб'екты, якія знікаюць. Вот для мяне сапраўды учора было, ну, як ножом па сэрцу, вельмі змрочная навіна, што згарэў цудоўны драўляны касцёл 19 стагоддзя ў Рамня гарадоцкага раёну, касцёл, які я сам цудоўна ведаю, на якім я бываў, які я поўнасцю адфотафіксаваў з цудоўнымі роспісамі. І самае галоўнае, што ці знойдзецца вінаваты ў гэтым. Так, следчы камітэт працуе, працуюць пажарныя, прычына зразумелая, але ж хто паліў смецце, чаму пачаўся гэты пажар, гэта ўжо вельмі цяжка будзе высветліць. Увогуле вельмі прыкра, што ў нас за існаванне незалежнай беларускай дзяржавы, у нас вот за такія справы по знішчэнню гісторыка-культурнай спадчыны ці яе пашкоджанню вельмі моцнаму не ўзбуджана ні адной крымінальнай справы. Ну да, тут нават, як мне падаецца, нават калі і знойдуць вінаватага, хто там падпаліў мусар, а далей пайшло гэта гарэць, это ж не верне гэты храм. Гэта не верне гэты храм, таму што гэты касцёл стаяў нават. Вот таксама у нас вельмі вялікая праблема, гэта вот культавыя пабудовы, якія маюць і ахоўны статус, нават не маюць ахоўнага статуса, але ж гэта гістарычная архітэктура, і вось няма супольнасці, якой гэта патрэбна, няма вот той жа абшчыны, ці то праваслаўнай, ці то каталіцкай, якая магла бы заняцца рэканструкцыяй для сябе. То есть аб'екты, калі іх не насыціць функцыяй, калі не будзе рэальнай функцыі, яны ніколі не будуць захоўвацца. І нават калі вкласці в аб'ект велічэзныя фінансавыя сродкі, але ж далей не будзе перспектывы функцыянавання аб'екта, гэта будуць в пустыя вкладзеныя сродкі. Атрымліваецца, што нават калі укладаць і рэстаўраваць, то трэба разлічваць, ці будзе ад гэтага нейкая, ну, я не ведаю, там, фінансавая карысць, ці будзе ён выкарыстоўвацца, але калі адрэстаўраваць і ён будзе стаяць адрэстаўраваны, то это ненадоўга. Так. Ну, вот уявіце, напрыклад, любая царквушка, якая знаходзіцца у, ну, к прыкладу, говорю, недзе там у Рассонскім раёне, там, дзе ўвогуле практычна людзей не засталося ў сельскай мясцовасці, і вот вкласці грошай яе адрэстаўраваць, і далей што? Калі няма насельнікаў, калі няма прыхода, калі вось за савецкім часам, вось 80-е гады, як нашыя рэстаўратары выходзілі са становішча, каб рэстаўраваць культавыя аб'екты. Іх прыстасоўвалі пад залы камернай музыкі. Можна падумаць, што на вёсцы трэба было рабіць залу камернай музыкі, але ж пашанцавала. Пачынаецца рэлігійны рэнесанс у 88 годзе, афіцыйна дазволена, як гаворыцца, хрысціянства і іншыя канфесіі напрыканцы Савецкага Саюза, і гэтыя аб'екты проста былі перададзены грамадам рэлігійным. Яны атрымалі вот сапраўднае сваё аўтэнтычнае жыццё. А вот каб гэтага не было,
яны бы зноўку бы сталі руінамі. Ведаеце, я вот час ад часу у стужцы ў Фейсбуку сустракаю фота аматараў, якія дзесьці там у лесе, у полі ці ў закінутай вёсцы знайшлі вот нейкі, вот тут вот быў нейкі такі палац, вот зараз там засталіся руіны, тут была нейкая царквушка, там нейкая 17-18 стагоддзя, зараз толькі муры. Атрымліваецца, што нават калі укласці ў грошы і адрэстаўраваць гэты палацак нейкі там, ці царквушку, якая зараз ужо стаіць у лесе на ўзлеску каля закінутай вёскі, то гэта не трэба рабіць, не варта гэтым займацца. З пункту гледжання здаровага сэнса так. Таму што гэта будуць вкладзеныя грошы, ну, трэба гэта рабіць в комплексе. Гэтым трэба займацца. Але ж трэба прадумваць комплексную праграму, каб гэтыя аб'екты жылі. Ці то завязваць іх неяк в турыстычныя маршруты, каб яны станавіліся часткай турысцкай інфраструктуры. Ці то думаць, як іх яшчэ выкарыстоўваць, бо калі проста так, ну, рэстаўрацыя дзеля рэстаўрацыі. Гэта просто, ну, нідзе ў свеце гэтага не робіцца. Рэстаўрацыя дзеля рэстаўрацыі. Нават калі закансерваваць руіну, але ж яна знаходзіцца недзе ў лесе і да яе просто праблематычна даехаць, толькі на пазадарожніку туды даехаць. Для каго мы гэта рэстаўруем? Спадчына, яна в першую чаргу павінна захоўвацца для нас саміх. Спадчына дзеля спадчыны, ну, гэта не ёсць сама мэта. Ведаеце, вот вы таксама пра гэта пісалі, і я так чуў не адзін раз ужо за апошнія некалькі дзён, асабліва пасля ўчорашняй падзеі, вот калі згарэў гэты касцёл, ну, дзе-то прайшла інфармацыя ў СМІ, прайшла інфармацыя у Фейсбуку тым жа самым. Але вот пыталіся, вот што павінна такое згарэць у Беларусі, каб Беларусі так жа лілі слёзы па ім, як лілі па Нотр-Дам-де-Пары? Я магу сказаць, вельмі скептычна на гэта гляджу, я магу сказаць, што слёзы ў нас, на жаль, ліць не будуць. Наша грамадзянская супольнасць толькі на шляху станаўлення. І ў нас яшчэ не адбыўся працэс, ну, ёсць такі тэрмін прысваення гісторыка-культурнай спадчыны, калі грамадзянская супольнасць усведамляе неабходнасць не толькі яе захавання, але ж і усведамляе, ну, сваю адказнасць за спадчыну. У нас жа ж пака мы яшчэ на такім узроўні, што ўсё больш і больш людзей цікавяцца спадчынай, пачынаюць выказваць клопат пра спадчыну, але ж клопат на ўзроўні. Дзяржава павінна. Ва ўсім свеце гэта і дзяржава, і грамадзянская супольнасць. І вось тут трэба нам шукаць шляхі сутыкнення, шляхі грамадска-дзяржаўнага дыялогу і працаваць супольна, інакш нічога не будзе. Мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што у мяне ў гасцях Антон Астаповіч, і мы гаворым пра культурную гістарычную спадчыну Беларусі, як яе захаваць і ці варта ўвогуле пэўныя аб'екты гэтай спадчыны захоўваць. Потемку узмах, над нами белый стяг, і ніби шэры прах снега крылы крых, не прагучаўшы змог, спыніць ніяк не змог на самы дробны крок. Ветер стылы зноў з неба, схіла зноў няма, сілы зноў адолелі не ўздыхнуць,
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Суд Мінскага района аштрафаваў Змітра Дашкевіча на 50 базавых велічыняў, гэта 1275 рублёў. Гэтае рашэнне вынес суддзя Алексей Крапачоў. Дашкевіча прызналі вінаватым у непадпарадкаванні патрабаванню службовай асобы і ў дробным хуліганстве. Усё гэта за 4 красавіка, калі з дапамогай спецтэхнікі было дэмантавана 70 драўляных крыжоў, якія Дашкевіч паставіў у Курапатах на памяць пра ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. Уладзімір Макей, кіраўнік беларускага МЗС, пракаментаваў Курапаты. Іх павінны ўпарадкаваць, але рабіць там трэба ўсё акуратна і па-чалавечы, распавёў кіраўнік МЗС. Піша Тутбай. Нагадаю, раніцай 4 красавіка супрацоўнікі бараўлянскага лясгаса зносілі і вывозілі крыжы ў Курапаты. Гэта тыя 70 крыжоў Дашкевіча. Як распавялі Тутбаю, 3 незвязаныя крыніцы пасля зносу крыжоў МЗС Беларусі мусіў сустракацца з еўрапейскімі дыпламатамі, каб патлумачыць сітуацыю з курапацкімі крыжамі. Францыя дапаможа Беларусі пабудаваць небяспечныя сховішчы для ядзерных адкідаў. Праўда, дапамога гэта будзе толькі кансультацыйнай і прадастаўленне тэхналогій. Пра гэта дамовіліся старшыня Савета Рэспублікі Беларусі Міхаіл Мішніковіч і намеснік старшыні камісіі Сената Францыі па фінансах Шарль Гене, якія былі ў нашай краіне з візітам. Заўтра, 19 красавіка, ў нашай краіне чакаецца ўначы ад 0 до 5 градусаў цяпла, а ў дзень паветра прагрэецца да 19 градусаў цяпла. Усё гэта будзе суправаджацца ўмераным паўночным ветрам да 9 метраў на секунду. Еўрарадыё.фм. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і мы працягваем размову са старшынёй Рэспубліканскага савета беларускага добраахвотнага таварыства аховы помнікаў гісторыі і культуры спадаром Антонам Астаповічам. Спадар Антон, на заканчэнні першай часткі нашай праграмы вы сказалі, што на вялікі жаль у нашым грамадстве не адбылася такая, я не ведаю, як это назваць, не навучылася яно прысвойваць помнікі гістарычнай культурнай спадчыны, дакладней, так можна сказаць, браць на сябе за іх адказнасць. Але вот калі ўсё ж таки прыгадваць сітуацыю з Курапатамі, можа гэта і не помнік нейкай там гістарычнай спадчыны, тым не менш гэта народны мемарыял. Вось людзі ўзялі на сябе адказнасць за гэты народны мемарыял, і тут іх інтарэсы, іх бачанне захавання гэтага мемарыялу, яго добраўпарадкавання пайшло ў нейкі сутычку з бачаннем дзяржаўным. Як у гэтай сітуацыі вось вы, на чыім баку? Ўсё ж таки было тут вот гэтае прысваенне ці не было? Гэта прысваенне сапраўды невялічкай групкай беларускага грамадства гэтага аб'екта, але ж гэтае прысваенне пайшло не так, як павінна быць, таму што я тут не на чыім баку, я гляджу на гэтую справу аб'ектыўна. Па-першае, я магу сказаць, што у нас праца на гісторыка-культурнай каштоўнасці яна рэгламентуецца правам. З самага пачатку народны мемарыял рабіўся, гэта вельмі вялікая павага для людзей, але ж не выканана элементарная працэдура была по працы на гісторыка-культурных каштоўнасцяў, што і дала прававыя падставы дзяржаўным органам менавіта у гэтую работу, як гаворыцца, так зрабіць сваю інтэрвенцыю. То есть створаны былі прававыя падставы. А самае галоўнае, што я просто бачу, гэта праблема не в гісторыка-культурнай каштоўнасці. Гісторыка-культурнай каштоўнасці нічога не пагражае. Гісторыка-культурная каштоўнасць, як гаворыцца, яна ёсць, яна вызначаныя межы, абаронена ахоўнымі зонамі, но справа ў тым, самая вялікая праблема – адсутнасць грамадска-дзяржаўнага дыялогу. Дыялог проста-напроста не адбываўся. Трэба таксама ўсведамляць, што тэрыторыя то гэта не ўласная. Трэба усведамляць, што у тэрыторыі ёсць балансаўутрымальнік. Балансаўутрымальнік гэта дзяржаўная арганізацыя. І трэба
просто было вести дыялог, трэба было дамаўляцца. На жаль, я зараз нават і не хочу разважаць пра курапаты, асабліва таму што я бачу тупіковую сітуацыю. Я бачу, што зараз сітуацыя зайшла в тупік, і на дадзеным этапе гэты дыялог немагчымы. На жаль, немагчымы. Ну, наколькі я ведаю, вы таксама спрабавалі неяк дапамагчы гэтую сітуацыю канфліктную разруліць, вялі перамовы з абодвумі бакамі і з так званай курапацкай вартай і з уладальнікамі так званага вось это рэстарацыі на костках адны называюць, другія там па-іншаму, але вот что-то пайшло не так, як кажуць, да, вас нават паспелі абвінаваціць, што вы там паспелі прадасца з аднаго боку, з другого боку не ведаю, вам там можа па-іншаму казалі, абвінавачвалі ў чым. Ну вот таму і дыялог не адбыўся, таму што нас не хацелі чуць, і в першую чаргу не хацела нас чуць і прымаць нашу пазіцыю курапацкая варта. І менавіта я лічу і упэўнены ў гэтым, каб яшчэ з мінулага года сфармавалася дыялогавая пляцоўка, ну не было бы тых падзей, якія мы мелі вот зусім недаўно. А дыялогавая пляцоўка як? Ну вот, здаецца ж, спрабавалі на чыноўнікаў выходзіць, улады ніякага адказу не давалі. Чаму? Хто спрабаваў выходзіць на чыноўнікаў? Пытанне ставілі проста, пытанне ставілі пра рэстаран. Рэстаран пабудаваны, да, з маральнага пункту гледжання я гэты рэстаран не ўспрымаю, я туды не пайду. Я туды асабіста не пайду. Але ж, як бы не гаварылі, што ён пабудаваны незаконна, ён пабудаваны цалкам у адпаведнасці з нарматыўна-правовымі актамі Рэспублікі Беларусь. На жаль, нарматыўна-правовыя акты у нас маральныя аспекты не рэгулююць. Ну і я просто хочу таксама вот узгадаць учорашні вечар. Учора мы выязджалі, ну, гэта традыцыйна кожны год на мою малую радзіму. Там у нас ёсць аб'ект, які мы самі стварылі, самі добраўпарадкуем на месцы любімай сядзібы Магдалены Радзівіл, Жорнаўка. І вот мы пасля такой талакі вярталіся з калегамі назад і вырашылі наведаць Трасцянец. Да сораму, ні разу не былі в новым мемарыяле Трасцянец. Прыехалі в Трасцянец, там дети на роликах, дети на скейтах, на территории мемориала, там где таблички, тут развеянный прах, ну, тут мамы с колясками, раварысты. Вдалечыні, в межах гісторыка-культурнай каштоўнасці сядзяць кампаніі з мангаламі, шашлыкі смажаць. І у мяне пытанне, а дзе пратэстоўцы? Вось, таму я не хацеў бы гаварыць пра курапаты, таму што я в першую чаргу бачу вялікую палітызацыю вакол гэтага аб'екта. Там, дзе ідзе палітызацыя, там не будзе пазітыўнай пазіцыі ні ў аднаго, ні ў другого бакоў. Трэба проста-напроста разважаць і трэба разумець ситуацию, в якой мы живем, в якой мы працуем, і рабіць рэальныя крокі. Ну, але вы сказали, уже завершаючы гэтую частку нашай размовы, вы сказали, что вот на сёння вы не бачыце, як магчыма гэтую сітуацыю разруліць, та, якая склалась. Я не бачу, я нават не думаю аб гэтым, таму што праблемы так хапае з гісторыка-культурнай спадчынай, нам ёсць чым заняцца. Тупіковая сітуацыя проста-напроста. Я нават не хочу думаць асабіста пра гэта, таму што сапраўды ёсць вялікія праблемы, з якімі мы працуем, і ў заканадаўчай сферы пытаемся ўплываць на сітуацыю, пытаемся ўплываць сітуацыю на канкрэтных аб'ектах. Ёсць аб'екты, якія сапраўды мы самі выпіставалі, з якімі мы працуем. Все ж таки мы грамадскае аб'яднанне, і мы будзем для сябе абіраць той шлях, ну, які падтрымліваецца нашымі сябрамі. А нашыя сябры, ну, яны рэальна разважаюць, і калі бачым, што сітуацыя тупіковая, мы проста ў гэтую сітуацыю не хочам далей інтэгравацца, таму што гэта будзе контрпрадуктыўна. Трэба пачакаць, можа,
трошки улагодзіцца сітуацыя, тады будзем зноўку выходзіць са сваімі прапановамі. Я вярнуся да рэстаўрацыі тых аб'ектаў гістарычнай і культурнай спадчыны, якія ў нас яшчэ захаваліся. Вы сказалі, што сітуацыя, на жаль, такая, што няма ў дзяржавы столькі грошай, каб даць столькі, сколькі трэба на рэстаўрацыю, на іншыя там працы. Але ці толькі на дзяржаву ў гэтай сітуацыі нам трэба разлічваць? Вот, можа быць, все ж такі ёсць іншыя шляхі, ці сыходзячы з таго, вот, з вашых слоў пра тое, што не навучылася беларускае грамадства яшчэ прысвойваць сабе аб'екты культурнай спадчыны ці гістарычнай спадчыны, то есть разлічваць больше няма на каго? Ну, калі спадзявацца толькі на дзяржаву, гэта в любым месцы будзе проигрышная сітуацыя. Сапраўды, тут павінен падключацца бізнес. Но, на жаль, тое ж самае, бізнес – гэта частка грамадства. І прадстаўнікамі бізнеса таксама культурная спадчына не прысвоена. І таму рэдка які інвестор вкладаецца непасрэдна в аднаўленне аб'екта культурнай спадчыны. Не адчуваюць патрэбы, не адчуваюць магчымасцяў, якія могуць адкрыцца, калі інвестыцыі пайдуць в адраджэнне аб'екта культурнай спадчыны. Калі і ідзе нейкая інвестыцыя, вот такія, я б сказал, брутальныя інвестыцыі, якія мы можам назіраць і в гістарычным цэнтры Мінска, і в гістарычным цэнтры Гродна, калі інвестара цікавіць проста на гістарычнай тэрыторыі, в гістарычным цэнтры, самое прэстыжнае место, просто пляцоўка для ўзвядзення новага аб'екта. Калі, вось, сапраўды ні грамадства, ні бізнес яшчэ до конца не гатовы усвядоміць каштоўнасць гэтага і усвядоміць сваёй адказнасці перад спадчынай. Я заўсёды люблю нагадваць, забыў уже нумар гэтага артыкула нашай Канстытуцыі, там, дзе напісана, што і грамадзянин Рэспублікі Беларусь абавязаны клапаціцца пра культурную спадчыну Рэспублікі Беларусь. Гэта нават канстытуцыйная норма, но гэтая ж канстытуцыйная норма будзе працаваць, калі будзе усведамленне неабходнасці. Пока грамадства развіваецца, грамадства спее. Я бачу, ёсць пазітыўныя змены ў грамадстве наконт гэтага. Но мы толькі фармуемся фактычна як новая нацыя, нацыя в незалежнай дзяржаве. Нашай незалежнай дзяржаве, колькі, 27, 28 год будзе у гэтым годзе нашай незалежнасці. Просто-напросто с улікам тых падзей, якія адбыліся і з Беларусю, і з нашым беларускім грамадствам за апошнія 100 год, не дзіўна, што працэс фармавання вось гэтай новай беларускай нацыі, яе выспявання, яе культурная ідэнтыфікацыя, ідзе цяжка, павольна, пакутліва. Вы сказалі пра тое, што калі нейкія аб'екты гістарычнай, можа быць, спадчыны, але яны знаходзяцца у лесе дзе-небудзь, там, у ўжо пакінутай памёрлай вёсцы ці далёка ад маршрутаў дарог, то, можа, і не мае сэнсу ўкладаць грошы ў іх рэстаўрацыю, бо яны не будуць выкарыстоўвацца, праз пэўны час яны ізноўку прыйдуць у занядбанне, ізноўку так. Але калі зараз у іх не ўкладацца, не спрабаваць нешта, пройдзе там якіх 10, 20, 30 гадоў, і яны знікнуць канчаткова, і потым будзем сядзець і сівыя валасы рваць, што унукам не пакінулі? Для гэтага таксама трэба працаваць, трэба намагацца і праяўляць ініцыятыву. Да, ёсць такія аб'екты, што на дадзены момант перспектывы, просто рэальнай перспектывы няма. Можна шмат разважаць, але ж перспектывы няма. Трэба хаця бы мясцовай супольнасці, мясцовым краязнаўцам нейкім чынам хаця бы фіксаваць гэтыя аб'екты, фотафіксацыя, габарытныя памеры. І гэта ўжо стане паступовай падставай
калі аб'ект знікнул, яго можна аднавіць. Падставовыя матэрыялы павінны быць. Гэта можна нават шукаць магчымасці рэстаўрацыі. Вот чаму? В 2012 годзе, як прыклад гавару, працу таварыства аховы помнікаў. В 2012 годзе мы бачым в мястэчку Ленін Жыткавіцкага района на могілках цудоўная драўляная каплічка 1862-63 года, крыжаўзвіжанская, закінутая, в вельмі дрэнным стане. Мы робім абмеры, наша архітэктурная секцыя распрацоўвае праект яе аднаўлення. Мы працуем з мясцовай супольнасцю, каб яе аднавіць. 12 мая будем асвячаць адноўленую каплічку. Вы сказали, что можно аднавіць, потым нават калі ўжо там амаль нічога не застанецца, але можна аднавіць. Але я зараз думаю пра аднаўленне наших пэўных палацаў, калі аднаўляюць іх з дапамогай шклопакетаў, ламінату, там ад кераміна пліткай і гэтак далей. Вот ці рэстаўрацыя гэта вот такое? Ведаеце што? Я магу сказаць, рэстаўрацыі в Рэспублікі Беларусь не існуе па адной простай прычыне. У нас няма тэхнічных нарматыўных дакументаў, якія рэгламентуюць рэстаўрацыю. І таму зараз рэстаўрацыя, рэканструкцыя гісторыка-культурных аб'ектаў – гэта звычайная будаўнічая сфера, там, дзе працуюць сучасныя будаўнічыя нормы. І таму і тыя ж шклопакеты, і тыя ж ламінаты, яны згодна нарматываў дапушчальныя. Міністэрства культуры можа адсачыць толькі адзін момант, каб не мяняўся знешні воблік, марфалогія аб'екта. Все астатняе, як гаворыцца, гэта ўжо залежыць ад пазіцыі заказчыка, ад пазіцыі праектыроўшчыка і ад пазіцыі падрадчыка, які выконвае працы на аб'екце. Атрымліваецца, што ў нас нейкіх заканадаўчых актаў няма, то есть это пытанне да дэпутатаў? Не, гэта тэхнічныя нормы, гэта пытанне да міністэрстваў, ведомстваў. Наша арганізацыя пастаянна ставіць гэтае пытанне. Мы нават у свой час распрацоўвалі праекты тэхнічных дакументаў по праектаванню ў галіне рэстаўрацыі. Два такіх дакумента пры дапамозе выпускнікоў дыпломнікаў тэхналагічнага універсітэта распрацавалі. Работа пайшла. Зараз ужо пачынаюцца работы, па-першае, по внесенню зменаў дапаўнення в Кодекс аб культуры, і ўжо пастаўлена, ўжо усведомлена дзяржаўнымі органамі, што трэба ствараць нарматыўную тэхнічную базу, то есть тэхнічныя нармативы, якія будуць рэгламентаваць рэстаўрацыю. Будзем спадзявацца, што гэта будзе рабіцца. Ну і на заканчэнне, ўсё ж такі, на ваш погляд, што можна зрабіць і ці можна хоць нешта зрабіць, каб наша грамадства больш сур'ёзна, как бы не шанавала сваю гістарычную спадчыну? Гэта можна рабіць нават праз папулярызацыю. Просто сапраўды больш в сродках масавай інфармацыі, а ў нас ёсць дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі, менавіта праз дзяржаўныя сродкі інфармацыі як элемент дзяржаўнай палітыкі прапагандаваць гісторыка-культурную спадчыну, яе каштоўнасць, яе значнасць для нас і адначасова прапагандаваць неабходнасць удзелу саміх людзей у лёсе гісторыка-культурных аб'ектаў. Трэба ствараць вось такія грамадска-дзяржаўныя пляцоўкі, там, дзе і грамадскасць паступова будзе вцягвацца гэты працэс і вучыцца працаваць з гэтымі аб'ектамі. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у эфіры сёння быў старшыня Рэспубліканскага савета беларускага добраахвотнага таварыства аховы помнікаў гісторыі і культуры спадар Антон Астаповіч. Дзякуй вялікі. У студыі працаваў Зміцер Лукашук.